Адной з самых далікатных тэм у жыцці кожнага чалавека з'яўляецца тэма кахання. І, канешне, нам цікава, хто натхніў Максіма Богдановича на напісанне такіх выдатных твораў, як «Зорка Венера» альбо яго выдатных трыалетаў «На сонце заглядзелся я», да, і многіх астатніх. Гэта тэма вельмі складаная і сапраўды далікатная, але пачаць варта ізноў жа з дзяцінства, бо нішто так не ўплывае на чалавека, на фармаванне яго як асобы, як бацькі. Максім вельмі рана страціў маму, яму не было тады і 5 гадоў. Яго бацька тройчы быў жанаты, у яго было 10 дзяцей ад гэтых 3 шлюбаў. Ды імідж ён меў сапраўднага кавалера і ухажора. Неаднойчы нават сам папікаў сваіх сыноў, што яны не праяўляюць такога інтарэса да дзяўчат, як гэта рабіў у сваю пару іх бацька. У пэўнай ступені Максім свае адносіны да дзяўчат будаваў у апазіцыі да свайго таты, але з другого боку імкнуўся быць у нечым да яго падобным. Так і адбылася вось гэта падваенне, калі з аднаго боку ён ставіўся да жанчыны як да нечага узнёслага, а з другога не цураўся і нейкіх плотскіх адносін, ідэалізацыя і звычайнае жыццё. Адным з першых выпадкаў, якія насілі рамантычнае адценне, было знаёмства з містычна настроенай дзяўчынай Кіціцынай. Прынамсі так даследчыкі аднавілі яе прозвішча. Гэта адбылося ў 1909 годзе, калі Максім у першы раз ездзіў у Крым, каб паправіць сваё здароўе. Там падабралася маладая кампанія, яны хадзілі на прагулкі, сядзелі ля вогнішча да позняй начы. Наколькі можна зразумець з вершаў, якія Максім прысвячаў гэтай дзяўчыне, часта тэмай гаворкі з'яўлялася смерць альбо іншыя цёмныя тэмы. Гэта не дзіўна, бо якраз такі ў тую пару Богданович даведваецца, што ён хворы на сухоты, і гэта тэма яго вельмі турбавала. Пэўны час ён яшчэ перапісваецца з Кіціцынай, мы нават не ведаем яе імя, але, як мы дазналіся, ні да якіх наступстваў гэтае знаёмства не прывяло, паступова шляхі іх разышліся. Сапраўдным каханнем у жыцці Богдановича сталася каханне да Ганны Рафаілаўны Какуевай. Максім пазнаёміўся з ёй, калі вучыўся ў старэйшых класах гімназіі. Далей быў сапраўдны россып вершаў, у тым ліку, як мяркуюць некаторыя даследчыкі, якраз такі ёй і прысвечаны знакаміты раманс Максіма Богдановича «Зорка Венера». Праўда, цётачка Ганны, Тацяна Рафаілаўна, была супраць іх адносін, неаднойчы папікала б Максіма асаблівай увагай да сваей племянніцы і заслужыла таксама верш у свой гонар «Моя гаспадыня» Тацяна Рафаілаўна. В адным музеі я бачыў над японскую вазаю надпіс «Просьба рукамі не датыркацца». Тое ж скажу і пра каханне, бо каханне – гэта задушэўная справа, а чалавечага сэрца не хораша мацаць рукамі. Далікатныя людзі самі ведаюць гэта, а недалікатным аб гэтым напамінаюць. Такім чынам, цётка Ганны таксама засталася ў гісторыі беларускай літаратуры. Яшчэ адным рамантычным захапленнем Максіма Богдановича была Нюта Гапанович. Гэта яго кузіна. Многія даследчыкі бачаць у іх адносінах кахання, хаця мне падаецца, рабіць гэтага не варта. Хутчэй гэта былі блізкія сяброўскія адносіны. Нюта была дзяўчынай пасіянарнай, вельмі вострай на язык. Я думаю, што словы яе баяліся ўсе
сямейнікі у атачэнні Богдановича, у тым ліку нават строгі Адам Ягорович, які лічыў, што яго меркаванне самае важнае. Але да Нюты ён прынамсі прыслухваўся. Максім Богданович дасылае свае вершы, праўда, часам яна капрызнічае і кажа, што па-беларуску чытаць не будзе. Тады ён перакладае для яе некаторыя творы, а потым змяшчае свае пераклады ў рукапісную кніжку, якая называецца «Зеленя». Каб крышачку яе патроліць, пад назвай зборніка ён піша нямецкую пісьменніцкую прымаўку. Переводы стихов словно женщины. Если красивы, то не верны, а если верны, то некрасивы. Наколькі прыгожыя ці не прыгожыя пераклады атрымаліся ў Богдановича, можна меркаваць хаця б па вершы «Калісь глядзеў на сонца я». Калісь глядзеў на сонца я, мне сонца асляпіла вочы. Ды што мне цемень вечнай ночы, калісь глядзеў на сонца я, няхай усе з мяне рагочуць, адповедь вось для іх моя. Калісь глядзеў на сонца я, мне сонца асляпіла вочы. А зараз гэта ж верш на рускай мове, спецыяльна для Нюты. На солнце загляделся я, и солнце очи ослепило. Затем, что сердце свет любило, на солнце загляделся я. На ощупь я пошел, но было не стыд мне слепота моя. На солнце загляделся я, и солнце очи ослепило. Але не толькі узнёслыя, романтычныя пачуцці ў Максіма былі да дзяўчат, былі ў яго жыцці і бурныя, празаічныя, курортныя раманы, прынамсі, пра адзін мы ведаем дакладна. Гэта здарылася ў 1915 годзе, калі Богданович у другі раз паехаў на лячэнне ў Крым. Там ён пазнаёміўся з замужняй жанчынай. Даследчыкі абнавілі яе імя, з вялікай верагоднасцю яе звалі Клаўдія Салтыкова. Сведчанняў пра то, як яна выглядала, хто яна была, засталося вельмі мала. Богданович у гэты перыяд вядзе дзённік. Ён шырока вядомы прыхільнікам Богдановича як інтымны дзённік паэта, часткі з якога друкаваліся і ў артыкулах, і ў даследаваннях. Неўзабаве, я думаю, што ён з'явіцца і ў друку таксама. Заглядваючы ў гэты інтымны дзённік, мы можам пабачыць, як развіваліся іх адносіны, як праходзіла іх знаёмства, як Максім аказваў знакі увагі. Ёсць меркаванне, што яна была падобная на венецыянку з мастацкай работы Рубеля. Але хацелася б гэтаму запярэчыць, бо у сям'і Богдановичаў хадзіла яшчэ адно параўнанне. Дзеўушка Венецыянава. І калі сапраўды глянуць на гэты мастацкі партрэт, то мы пабачым там дзяўчыну, вельмі мілавідную, брюнетку, як і згадваюцца ва ўспамінах, якраз такі у сіняй хусцінцы, якую Максім описывал у своим творе. Забудется многое клава, но буду я помнить всегда, как в сердце шипела отрава любви, тоски и стыда. За что там было соромно Максиму Богдановичу, мы пакінем на яго сумленне. Я думаю, што кожны з вас мае сябра, з якім ён ліставаўся і ніколі яго не бачыў у рэальным жыцці. Такая ж гісторыя здарылася і з Максімам Богдановичам. Ён перапісваўся з Вандай Лявіцкай. Яна жыла ў Мінску, ён у Яраслаўлі, і лісты іх былі настолькі паламяныя і эмацыйныя, што можна лічыць, што ён нават закахаўся ў яе. І гэта была адна з прычын, чаму ён вырашае перабрацца з Яраслаўля ў Мінск. Праўда, шчасця гэта сустрэча не прынесла. Калі яны пазнаёміліся, гэты рамантычны флёр хутка знік, і абодва потым адводзілі вочы адзін ад аднаго пры сустрэчах. А сустракаліся яны даволі часта, бо гэта была адна супольнасць. Потым ужо, калі спрабавалі
дабіцца ад Ванды хоць нейкіх успамінаў, каб яна нешта распавяла пра Максіма Богдановича, яна ўсяляк абыходзіла гэтую тэму. Шчасця агульнага ў іх не атрымалася, але сама Ванда выйшла замуж, было ў яе колькі дзетак. Вось, Максіму не пашанцавала, і мара яго пра свайго дзіцёнка так і не спраўдзілася. А яшчэ, гледзячы на фотаздымачак маленькай Ані Какуевай, ён марыў: больш за ўсё на свеце жадаю, каб у мяне быў свой дзіцёнак, зусім такая, як вы, калі былі маленькай дзяўчынкай.